Недзе под колючымі кустамі ажын ляжыць маленькае каралеўства фей і эльфаў. Усе яго жыхары вельмі маленькія. Я Бен Эльф. А я принцесса Холли. Полетели, давайте гулять. Почекай! Маленькае каралеўства Бена і Холі. Сённяшнія прыгоды пачаліся у маленькім замку. Спадарыня ведьма. А потым ведьма замкнула фею і эльфаў у вялікай клетцы. «Ратуйце! Ратуйце!» – крычалі яны. «Хе-хе, я ніколі вас не выпушчу!» – сказала ведьма. О, не! Навошта яна замкнула дзяцей? Бо ведьма была шкодная, а дзеці яе раздражнялі. Пасля гэтай мітусні ведьма прагаладалася. Яна з'ела стары цвілы кекс. Гам-гам-гам. Навошта есці цвілы кекс? Бо ведьмы іх любяць. І запіла стаканам пракіслага малака. Коўць, коўць, коўць. А потым яна заснула. Храп, храп, храп. Яна спіць, сказала фея. Хутчэй, уцякайма. Эльфы ўзламалі замок клеткі, і фея забрала сваю палачку. І тут прачнулася ведьма. «Вяртайцеся ў клетку!» – крычала яна. Але фея ўжо начаравала заклён. Дзень-дзень чарам час, магія ўратуе нас. У імгненне усе дзеці ўцяклі, а ведьма пераела цвілых кексаў і не магла дагнаць дзяцей. Канец! Ура! А што было потым, мама? Ведьма працягнула быць прагнай і шкоднай, і ўсё жыццё гатавала агідныя кексы. Страшныя гэтыя ведьмы. Добра, што насамрэч іх няма. Іх жа няма? Не, яны існуюць. Я знаю адну, што жыве ў лесе. Праўда? Так. Я магу адвесці вас да яе. А яна не замкне нас у клетцы? Не. Ведьмы часам могуць быць шкодныя, але толькі калі вельмі іх разлаваць. Мама, як думаеш, ці схадзіць нам да ведьмы? Так, чаму не? Нянясліва за вамі прыгледзіць. На свае вочы ўбачыце, наколькі агідныя гэтыя ведьмы. Уставайце, дзеці, выходзім. Бывайце! Павесяліцеся. Бывайце! Няня, а якія яны ведьмы? Яны страшныя? Не дужа страшныя, але ад іх крыху смярдзіць. А ведьмы могуць чараваць? А накладваць брыдкія заклёны? Ведьмы амаль ніколі не чаруюць. Яны ўвогуле кепскія чараўніцы. Прыйшлі. Гэта ведьма не чаравала, мабыць, гадоў 100. Тук-тук. Хто там? Няня. Няня піва, няня сліва. О, няня сліва, уваходь. Які візіт? Сапраўдныя феі і эльф. Так, гэта прынцэса Холі і эльф Бен. Падыдзіце, дайце мне вас лепей разгледзець. Бачыце, яна зусім не страшная, толькі крыху смярдзіць. Што такое? Не чапайце нічога, дзеці. Чаму не чапаць? Бо тут брудна. Што такое? Не турбуйся, мілая. Я проста хацела паказаць дзецям, як жыве сапраўдная ведьма. А, ясна. Хочаце малака з кексамі? Не, дзякуй, спадарыня ведьма. Мы толькі што паелі. Спадарыня ведьма, можна мне спытаць пра ведьміна жыццё? Вядома, усё, што хочаш. А вы карыстаецеся магіяй?
Ну, цяпер мне не падабаецца чараваць, бо... Я ж казала, з ведьмаў кепскія чараўніцы. Яны не карыстаюцца магіяй. Што такое? Спадарыня ведьма, калі вы ўжо не чаруеце, то чым займаецеся? Я пенсіянерка. Значыць, вы ўжо не палюеце на фей і эльфаў? Не, я просто... Глядзіце, ведьмы нічога не робяць, толькі крыху смярдзяць і гатуюць агідныя кексы. Што? Наконт магіі яны зусім няўмелыя. Яны не здольныя нават на простае пераўтварэнне. Я здольная. Тады чаму ты не змяніла гэтыя брыдкія шпалеры? Што? Не начаравала выгоднае крэсла? Досыць, няня. Або смачныя кексы? Я цябе папярэджваю. І прыгожую сукенку? Зменіш яшчэ што-небудзь І модны макіяж? Прабачце, няня Сліва мяне прымусіла. Яна моцна мне нагрубіла. Я думаю, няня не хацела грубіць спадарыня ведьма. Можа і не, але нагрубіла. Вы пакінеце няню замарожанай назаўсёды? Не. Калі няня папросіць прабачэння, я адпушчу яе. Няня, папрасі прабачэння ў спадарыні ведьмы. Я не папрашу прабачэння. Я хацела дапамагчы табе, старая сварлівая ведьма. Значыць, вы не адпусціце няню? Не. Хадзем па дапамогу. А можа, мы пойдзем, спадарыня фея? Вядома. З вамі двума было прыемна пагаварыць. Што будзем рабіць? Трэба прывесці караля. Так, тата яе пакарае. І яна адпусціць няню. Да пабачэння. Бывайце! Дзякуй вялікі, што нас прынялі. Так, дзякуй, спадарыня ведьма. Бывайце. Бывайце. Хутчэй, бяжым. Тата! Тата! Няня Сліва вельмі раззлавала спадарыню ведьму. І цяпер няня застыла, бы статуя. О, не. Тата! Калі мы нічога не зробім, няня застанецца замарожанай назаўжды. Мы больш ніколі яе не ўбачым. Як прыкра. І больш ніколі не будзе няніных вячэраў. Вячэраў? Што? Няня Сліва застыла? Так! Пакажыце, куды ісці. Няня Сліва грубіла спадарыні ведьме? Трохі. Ведьмы бываюць крыху уражлівыя. Ты пакараеш спадарыню ведьму, тата? Не, я прыдумаў нешта лепшае. Хто там? Кароль чортапалох. Который чартапалох? Кароль чортапалох, чортапалох. Ваша міласць. Вы, мабыць, спадарыня ведьма. Я столькі пра вас чуў. Дазвольце растлумачыць. Пра ваш розум, дабрыню і прыгажосць. Не кажучы пра цудоўныя кексы. Хочаце пакаштаваць? Не, дзякуй. Здаецца, вы замарозілі няню Сліву. Так, замарозіла. Але Я цалкам разумею, чаму вы гэта зрабілі. разумееце? Няня Сліва бывае такая грубая. Яна проста не надта разумная. Так, ну, Я ўпэўнены, што, маючы вашы розум і дабрыню, ды ведаючы пра няніны заганы, вы адпусціце яе гэтым разам. Апроч вышэй сказанага, трэба, каб няня гатавала мне вячэры. я магу вам гатаваць, ваша міласць. Вельмі ласкава з вашага боку. Акурат збіралася зварыць пару жаб у катле. Але мне патрэбна няня Сліва. Разумею. Хвіліначку. Варто падзякаваць за прыём, няня. Дзякуй за прыём.
Бывайце, спадарня ведьма. Прыемна было пазнаёміцца. Гэта гонар для мяне, ваша міласць. Бывайце. Бывайце. Тата, ты ніяк не пакараў спадарыню ведьму. Вы сказали, что яна прыгожая, а яна брыдкая і смярдзючая. Ну, Бен, бывае, варта казаць людзям, што яны брыдкія і смярдзючыя. А ёсць час проста быць ветлівым. Часам можна нешта атрымаць проста за добрыя словы. Добра, што ты вярнулася, няня Сліва. Дзякуй, Холі. Так, што на вячэру? Агучана студыяй Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, Магдалена Бутыліна, Марцін Любецкі. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Марына Глушыцкая. Ha ha ha!